Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень размовай з гісторыкам Александром Фридманам. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер. Ну што ж, самая галоўная падзея гэта учорашняга вечара тэлефанавання бундесканцлерынг Ангелы Меркель у Мінск і сённяшнія падзеі на беларуска-польскай мяжы. З гэтага і пачнем. Давайте, спадар Александр, а ўсё ж таки, нягледзячы на тое, што некалькі дзён таму Владимир Путин нібыта анансаваў, ну ці скажем так, не выключыў магчымасць таго, што Ангела Меркель патэлефануе Лукашэнку і абмяркуе там пэўную там сітуацыю на мяжы, сітуацыю з мігранцкім крызісам. Ну, я асабіста так с усмешкай паставіўся да гэтых словаў Путина. Наколькі ось вы чакалі, не чакалі, што гэтыя словы, гэтыя прадказанні Путина спраўдзяцца? Ну на мінулым тыдні яшчэ недзе ў чацвер, у пятніцу, калі ўпершыню, калі мне падаецца былі нават у сераду, мне падаецца, Путін упершыню агучыў гэтую ідэю, што Меркель можа звязацца з Лукашэнкам ці з беларускім кіраўніцтвам, ці паразмаўляць ім. Я да гэтага таксама паставіўся вельмі скептычна, і гэта ну тэарэтычна, канешне, ўсё можна уявіць, але мне падабалася гэта хутчэй немагчымым. Потым, калі Путин гэта паўтарыў у суботу, калі не памыляюся, гэта было, ну яшчэ падкрэсліў, што і Меркель, і Лукашенко да гэтай размовы гатовыя, то тут было ўжо больш інфармацыі, але нямецкі бок маўчаў. А што тычыцца Лукашэнкі, ну зразумела, для яго гэта такая добрая справа паразмаўляць з Меркель, ці ўвогуле паразмаўляць з нейкім так ці інакш сур'ёзным заходнім палітыкам для прапаганды. Гэта выдатная рэч. Але я таксама паставіўся да гэтага вельмі крытычна, бо становішча было не тым, каб весці нейкія размовы. Але адначасова ў тую ж суботу з'явілася інтэрв'ю міністра замежных справаў Германіі Хайка Мааса газеце Rheinische Post, і ў гэтым інтэрв'ю ён адзначыў, што Германія размаўляе з рознымі рэжымамі, якія не лічаць легітымнымі. І ў якасці прыклада прывёў таксама афганскіх талібаў. Про Лукашэнку размова там не ішла ў сэнсе, каб з ім размаўляць нейкім чынам, але калі ўзгадваліся талібы, як прыклад, ну вось ёсць розныя рэжымы, якія нам не падабаюцца, ёсць абсалютна нелегітымныя, мы іх легітымнай уладай не прызнаем, але вось бываюць тыя сітуацыі, калі трэба размаўляць нават з талібамі. У гэты момант мне стала зразумела, што такая размова можа адбыцца, але ў суботу яна не адбылася, у нядзелю она не адбылася, яна адбылася толькі у панядзелак, у пэўным сэнсе нечакана, але пэўная логіка ў гэтым моманце ёсць. Меркель патэлефанавала ў той момант, калі фактычна было ўжо вырашана пытанне з санкцыямі, санкцыі прыняты, але не агучаны. Гэта першае. А па-другое, за вось гэты перыяд, за мінулы тыдзень і учора быў фактычна спынены тыя каналы дастаўкі мігрантаў, якія Еўразвяз мог спыніць праз Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, Турцыю і гэтак далей. Ну, зразумела, застаецца расійскі канал, але з Расіі тут Еўразвяз амаль нічога зрабіць не можа. Але давайте ўсё ж таки да самой размовы дакладней, можа быць ужо рэакцыі на яе. Вечарам позна з'явілася інфармацыя пра гэтае тэлефанаванне. Ці на дадзены момант, зараз вось у Берліне 11 гадзінаў дня, ці да гэтага моманту ёсць рэакцыя з боку СМІ, якія, як вы вот падчас наших папярэдніх размоваў казалі, вельмі моцна крытыкуюць рэжым Лукашэнкі і самого Лукашэнкі. З боку, можа быць, я не ведаю, там нямецкага грамадства, можа быць, там уже якія-нибудь акцыі, пратэсты под Бундестагам адбываюцца, ці под домам спадарыні Меркель, ад палітыкаў, ад новага фактычна ўжо, ну, я не ведаю, можна казаць, кіраўніцтва Германіі ці яшчэ не, але вот ад палітыкаў, якія выйгралі выбары, лічацца ўжо фактычна зараз новым кіраўніцтвам Германіі.
Ну першая рэакцыя яна з'явілася яшчэ учора, но былі зразумела рэакцыі ў сацыяльных сетках, у нямецкіх сацыяльных сетках яны былі розныя. Нехта казаў, што яна зрабіла слушна, што трэба лепш размаўляць, чым не размаўляць. Іншыя яе крытыкавалі за тое, што яна размаўляе з Лукашэнкам, але гэта, так бы мовіць, сацыяльныя сеткі. Што тычыцца прэсы, то рэакцыя галоўным чынам нейтральная. У такім сэнсе, ну вось зроблены, Меркель зрабіла сапраўды вось такі крок, яна спрабуе там нешта вырашыць. Што тычыцца Лукашэнкі, ну з ім усё зразумела, ніякай ні пра якую легітымнасці, павышэнне яго легітымнасці гаворка не ідзе. Меркель паразмаўляла з тым чалавекам, які можа паўплываць на гэтую сітуацыю, з тым чалавекам, у руках якога знаходзяцца гэтыя людзі на мяжы і які можа з імі зрабіць, ну скажем так, што заўгодна. Гэта што тычыцца прэсы, таму там асаблівай увагі гэтаму не надалі, куды больш абмяркоўвалася, напрыклад, пытанне санкцый. Гэта, дарэчы, галоўнае пытанне было ў гэтым сэнсе і становішча на мяжы, а не размова, якую там правяла Меркель, тым больш, што амаль аніякіх акалічнасцяў з нямецкага боку пакуль няма. Там былі абсалютна фармальная заява пра тое, што была абмеркавана сітуацыя на мяжы і то, што немагчыма, а што улады, што нямецкі ўрад будзе захоўваць кантакты, так бы мовіць, перамоўчыя кантакты з беларускімі ўладамі, але гаворка ідзе не ўвогуле пра нейкія там сур'ёзныя перамовы будучыні, гаворка ідзе толькі пра лёс людзей, якія знаходзяцца на мяжы, пра гуманітарную катастрофу. Што тычыцца іншых партый, то тут было на самой справе цікава. Першыя рэакцыі з'явіліся досыць хутка, нечакана хутка і нечакана жорстка, дарэчы, адрэагаваў Олаф Шольц, які хутчэй за ўсё, ну, верагодна, з вельмі вялікай верагоднасцю стане наступным кіраўніком нямецкага ўрада. І тут трэба яшчэ адзначыць, што ў сённяшнім нямецкім урадзе, які выконвае яшчэ абавязкі, Шольц з'яўляецца віцэ-канцлерам. Ён выконвае абавязкі міністра фінансаў і віцэ-канцлера. Так бы мовіць, нават сённяшні ўрад не можа прыняць аніводнага сур'ёзнага рашэння без падтрымкі Шольца. Шольц, так бы мовіць, у сённяшняй нямецкай палітыкі ён ужо ключавая фігура, нягледзячы на тое, што ён яшчэ канцлерскі пост не займае, канцлерскую пасаду не займае. Яго рэакцыя была вельмі жорсткай. Ён назваў Лукашэнку вельмі дрэнным дыктатарам, падкрэсліў, што трэба ўводзіць санкцыі і жорсткія санкцыі. Нечакана, досыць нечакана падтрымаў Польшчу. У тым сэнсе падтрымаў Польшчу, гэта даволі нетыповая пазіцыя для нямецкіх палітыкаў. Ён выказаў салідарнасць і падкрэсліў, што гэта не той момант, калі нейкія еўрапейскія палітыкі ці кіраўнікі еўрапейскіх дзяржаваў могуць дазволіць сябе разважаць пра тое, як паводзіць сябе Польшча. Гэта той момант, калі Польшча, як чалец еўразвяза, павінна атрымаць як мага больш шырокую падтрымку з еўрапейскага боку. І што тычыцца лёсу мігрантаў, так ён таксама выказаўся, так, трэба зрабіць, каб палепшыць іх становішча, але і гэта, напэўна, яго галоўная ідэя, трэба зрабіць усё, каб яны вярнуліся дамоў. Так бы мовіць, мігрантаў ён не выступае за тое, каб прымалі мігрантаў. Ён лічыць, што яны павінны вярнуцца на радзіму і гуляць у гульню з Лукашэнкам ён не лічыць патрэбным. Ну, ці трэба гэта ўспрымаць як крытыку Меркель? Ну, у кантэксце, напэўна, магчыма, але мне падаецца, што гэтая размова, тое, што Меркель вырашыла патэлефанаваць, гэта было ўсё з Шольцам, мне падаецца, ўсё ж такі ўзгоднена, бо Меркель, гэта важны момант. Яе палітычная кар'ера фактычна скончана. Яна хутка пакіне сваю пасаду. І больш яна сур'ёзных пасадаў у Нямецчыне займаць не будзе. Ёй, так бы мовіць, сваёй рэпутацыі ўжо не шкада. Яна можа размаўляць нават з такім чалавекам, як Лукашэнка. Мне падаецца, сярод дзеючых палітыкаў, якія там мараць пра сур'ёзную палітычную будучыню, якія заглядваюць у будучыню, там бы з Лукашэнкам размаўляць не сталі. І яшчэ адна рэакцыя, якую таксама трэба ўзгадаць, гэта рэакцыя зялёных. Зялёныя жорстка асудзілі Меркель.
там было выказванне уплывовых членаў партыі, якія кажуць, што з Лукашэнкам размаўляць не трэба было, што гэта фактычная легітымізацыя Лукашэнкі. Ну, Меркель так не лічыць, і Шольц, напэўна, так не лічыць, бо яны Лукашэнку прэзідэнтам не лічаць, і Меркель сама падкрэсліла, што яна паразмаўляла толькі са спадаром Лукашэнка, фактычна з чалавекам, які не з'яўляецца легітымным кіраўніком Беларусі, але які кантралюе ўладу у гэтай краіне. Зялёныя лічаць, што размаўляць з Лукашэнкам было не варта, а што ж тычыцца мігрантаў, ну, гэта досыць тыповая пазіцыя зялёных. Яны лічаць, што мігранты павінны атрымаць магчымасць паспрабаваць атрымаць прытулак у Еўразвязе. Так бы мовіць, іх трэба дапусціць на тэрыторыю Еўразвяза, і каб яны маглі падаць заяву на атрыманне прытулку. Гэта тая пазіцыя, якую зялёныя ў прынцыпе прытрымліваюцца стала. Тут нічога надзвычайнага няма. Давайте ось тут вот подведем кароткі прамежак. Такім чынам, вы ўсё ж таки, ну, вы асабіста лічыце ці не лічыце, што такімі, ну і можа быць, што, ну, якое падсумаванне там даецца ад палітыкаў, ад СМІ, легітымізуе Лукашэнку гэтым сваім тэлефанаваннем Ангела Меркель, хай яна ўжо і фактычна былая кіраўніца Германіі, ці ўсё ж таки не? Ну, пытанне легітымізацыі ўздымалі толькі зялёныя, але тут усё зразумела, яны крытыкуюць урад Меркель, таму яны на дадзены момант яны ведуць перамовы пра стварэнне кааліцыі, але яны апазіцыйная партыя. Таму яны заўсёды падкрэслівалі, што з Лукашэнкам размаўляць не трэба. Вось таму яны крытыкуюць і кажуць, што гэта фактычная легітымізацыя і рабіць гэтага не трэба было. Што тычыцца самой Меркель ці, напрыклад, Шольца, то яны не лічаць гэта нейкім крокам па легітымізацыі. Так бы мовіць, як у суботу казаў Мас. Ну, вось ёсць, ну, ён казаў пра афганскі прыклад, але гэта прыкладна тое ж самае. Ёсць чалавек, які нелегітымны, які Шольц, дарэчы, гэта падкрэсліў, што ніякай легітымнасці, вось гэта цікавы момант, Шольц падкрэсліў, у Лукашэнкі няма аніякай легітымнасці. Але фактычна гэты чалавек кантралюе ў Беларусі сітуацыю. Ён знаходзіцца ва ўладзе. Ад гэтага чалавека, ад яго крокаў залежыць, што будзе адбывацца на мяжы. Ці, напрыклад, там мігрантам будуць дазваляць рабіць тое, што яны робяць, ці, напрыклад, іх забяруць з мяжы, ці яны будуць там у гэтым лагеры жыць, ці не жыць. Ну, ўсё ж залежыць ад Лукашэнкі. Фактычна, гэтыя людзі з'яўляюцца закладнікамі Лукашэнкі. Вось. І у такой сітуацыі Меркель, відаць, палічыла, што каб гэтую сітуацыю вырашыць, каб можа напэўна, яна на самой справе так лічыць, каб выратаваць гэтых людзей, бо ж ніхто не ведае, што з імі там ноччу, узімку, амаль ужо ўзімку, там мінусавыя тэмпературы ноччу, у часы пандэміі, што можа адбыцца з гэтымі людзьмі. І яна, можа, сапраўды вырашыла, ну, так, гэта Лукашенко, з якім размаўляць, ну, ёй, калі б яна жадала з Лукашенком паразмаўляць, яна гэта зрабіла б яшчэ на мінулым тыдні, а яна чакала. Ну, мне падаецца, што яна для сябе рашыла, што гэта можа адзіная магчымасць выратаваць гэтых людзей, таму яна патэлефанавала, кіруючыся, так бы мовіць, уласнай палітычнай і маральнай логікай. Яна кіравалася уласнай палітычнай логікай, але ці можна сказаць, што яна там зрабіла дрэнна для будучага кіраўніцтва Германіі, ці наадварот аказала яму паслугу, што вось яна, як чалавек, які сыходзіць з палітыкі, пагаварыла, пайшла на гэта з Лукашэнкам, і гэта не давядзецца рабіць таму ж самому Шольцу, калі ён стане канцлерам. Но мне падаецца, што Шольцу вельмі падабаецца той момант, што ён пакуль канцлерам не з'яўляецца, што ён не вымушаны размаўляць з такімі людзьмі, як Лукашенко, ці Путін у гэтым кантэксце таксама, но з Путінам яму яшчэ прыйдзецца ў будучым размаўляць. Але калі ідзе такая крызісная сітуацыя, Путін гэта далёка не самы прыемны субяседнік, вядома. Вось, ён можа досыць спакойна за гэтай сітуацыяй назіраць, бо ён
не будзе несці за гэта ну что значит не будзе несці адказнасць, калі гэты ўрад сённяшні ўрад прыме нейкія рашэнні, то гэта будзе таксама рашэнне Шольца, але ён не вымушаны весці гэтыя перамовы. Меркель можа сябе гэта дазволіць. Напэўна, гэта адзіны на дадзены момант у Еўропе палітык, які можа сябе гэта дазволіць. Ну калі мы возьмем Жозепа Барэля, ну Барэль прафесійны дыпламат. Барэль мусіць весці перамовы нават з такімі людзьмі, як ну, з Лукашэнкам ён не размаўляе, з Макеем, напрыклад, з прадстаўнікамі рэжыма. Ён мусіць з такімі людзьмі размаўляць. Гэта яго прафесія. Што тычыцца Меркель, ну, яна, падаецца мне, гэта адзіны еўрапейскі палітык, які можа сябе вось такую размову дазволіць. Зусім іншае пытанне, ці прынясе гэтая размова, ці з'яўляецца гэта размова памылкай, ці можа нават ну свайго кшталту палітычным банкрутствам, маральным банкрутствам. А ваше меркаванне? Асабліва на фоне тых падзеяў, якія адбываюцца сёння на мяжы пасля размовы Меркель і Лукашэнкі. З майго пункту гледжання гэта памылка. Памылка, таму што гэта не той чалавек, з якім можна нешта вырашаць і з якім пра нешта можна дамаўляцца. Гэта першае. Ну, а пасля таго ўсяго, што адбываецца ў Беларусі, тут жа пытанне не толькі пра міграцыйны крызіс, нельга забывацца пра унутрыпалітычнае становішча, пра палітычных вязняў, пра тых людзей, якія загінулі ў Беларусі падчас пратэстаў, што значыць загінулі, былі забіты. Пра гэта нельга забывацца і размаўляць з чалавекам, які нясе адказнасць за гэта, ну гэты крок мне падаецца амаральным. Але у Меркель зусім іншая логіка. Калі дазволіце, я гэтую логіку просто патлумачу. Тут я шмат прачытаў учора і сёння пра тое, што Меркель выконвае загады з Крэмля, ці Меркель марыць пра нейкую пасаду ў Газпроме ў будучыні, як гэта атрымаў Шрёдер, мінулы канцлер. Ну гэта зразумела не так. Тут зусім іншае становішча. Меркель чалавек абсалютна прагматычны. Вось Лукашенко, яна дакладна разумее, што за з'явай Лукашенко, што гэта за чалавек, якія ў яго асаблівасці, які гэта субяседнік. Але яна прагматык, яна ведае, вось ёсць праблема, вельмі сур'ёзнае становішча. Лукашенко гэта той чалавек, ад якога вырашэнне гэтага становішча залежыць. Ён можа паўплываць. Ён можа пакінуць гэтых людзей на мяжы, і гэтыя людзі там загінуць, і яму, і, дарэчы, і Пуціну гэта ўсё роўна, гэта такога кшталту. Гэта перавага Пуціна і Лукашэнкі ў гэтым канфлікце, бо лёс гэтых людзей, гэтыя людзі, яны толькі інструмент у руках беларускіх і расійскіх уладаў. Лёс гэтых людзей беларускіх уладаў не цікавіць. Што адбудзецца з гэтымі курдамі? Ці перажывуць яны яшчэ ноч? Ці яны загінуць? Ці там будзе нейкая эпідэмія? Ну, гэта не цікавіць. Наадварот, калі там нешта такое жахлівае адбудзецца, можна будзе прапагандысцкі абвінаваціць у гэтым захад. І Меркель гэта разумее. У яе іншая, яна не можа себе дазволіць просто назіраць за тым, што там адбываецца. Польскіх уладаў жорсткая пазіцыя. Польскія улады сваю пазіцыю не зменяць. Гэта відавочна, польскія улады нікога не прапусцяць. Гэта значыць, што фактычна адзіны чалавек на дадзены момант, ну не адзіны чалавек, ну такі вядомы чалавек, якога сапраўды цікавіць лёс гэтых людзей, якія апынуліся там на мяжы, гэта Ангела Меркель. І вось у такой сітуацыі яна, напэўна, задала себе пытанне, калі ў мяне ёсць шанец знайсці нейкае выйсце з гэтай сітуацыі, гіпатэтычны нават шанец, то можа і мае сэнс паспрабаваць. А вось гэты маральны чыннік, ці мае сэнс размаўляць з гэтым дыктатарам,
ці якія будуць у гэтага наступствы, вось тое, што мы назіраем сёння. Мне падаецца, што гэта ў яе разважаннях сур'ёзнай ролі не адыгрывала. І тут трэба сказаць, як яно ёсць на самой справе. Тыя жахлівыя рэчы, якія зараз назіраюцца на мяжы, тое, што мігранты імкнуцца штурмаваць усё ж такі мяжу і патрапіць на польскі бок, тое, што там адбываюцца гэтыя сутыкненні з вадамётамі і з усім іншым, трэба казаць адкрытым тэкстам за тое, што адбываецца сёння, нясе адказнасць таксама і Ангела Меркель. Вось я про гэта і хацеў таксама спытацца. Вось вы кажаце, што ўсё ж таки прагматычны чалавек, да, вось яна хацела не першы год, не один год у палітыцы, не дзяўчынка, як кажуць, і ведае выдатна, як па вашых жа словах, што сябе ўяўляе Лукашенко. Яна што, не разумела, што там у Мінску гэтае яе тэлефанаванне будзе ўспрынята не так, як ну да, давайте ўсё ж таки знойдзем паразуменне, паспрабуем вырашыць сітуацыю, а так як yes, мы іх прагнули, мы гэты гнілы захад поставілі на калені, мы показалі, што яны нас не нагнуць, а мы іх нагнулі і будзем, значыцца, трэба душыць далей. Ну, усе гэтыя прапагандысцкія выбракі, якія назіраліся з учорашняга дня, усе гэтая лухта прапагандысцкая, якая сыходзіць ад беларускіх прапагандыстаў, просто інакш гэта і назваць нельга, і гэта ўсё вельмі гратэскна выглядае. Ну, гэта асаблівасці беларускай прапаганды. Яны ж на самой справе на захадзе увогуле нікога не цікавіць. Тое, што тут трэба разумець, што тое, што там распавядае Лукашенко публічна, гэта ніхто гэта сур'ёзна ўжо даўно не ўспрымае, бо ўсе разумеюць, што гэта за чалавек. Мне падаецца, логіка Меркель была наступная. Яна гэтыя наступствы, што такое можа быць, напэўна, яна разумее. Ну, гэта разумны палітык з вялікім вопытам, які разумее. Але яна была, калі мы застанемся ў яе сістэме каардынат, так бы мовіць, яна учора, мы ж не ведаем, пра што яны на самой справе размаўлялі. Учора і ў яе была дылема. Ці гэтыя людзі застаюцца там на мяжы, тэмпературы мінус, і там невядома, хто з гэтых людзей увогуле перажыве гэтую ноч. Ці яна кажа, мы не размаўляем, мы нават не імкнемся там нешта зрабіць, бо гэта дыктатар, бо гэта тыран, гэта чалавек адказны за гэты крызіс, мы з ім не размаўляем. Альбо мы робім такім чынам, альбо, нягледзячы на свае прынцыпы, рызыкуючы рэпутацыяй, рызыкуючы тым, што сёння адбываецца, усё ж такі робім спробу. І, напэўна, гэтую спробу яна і зрабіла. Пакуль казаць пра нешта досыць цяжка, Лукашенко там сваю версію вельмі сумнеўную агучыў. Меркель пра тое, пра што яна сапраўды размаўляла з Лукашенком, пра што яны там дамаўляліся, не дамаўляліся, што там каму хто прапаноўваў, мы ж гэта не ведаем. Дарэчы, а это нармальная сітуацыя, калі не паведамляецца, пра што была размова? Для Ангелы Меркель цалкам нармальная. Таму што калі Ангела Меркель прымае вельмі сур'ёзныя, прынцыповыя, нават я б сказаў, у нейкім сэнсе лёсавырашальныя рашэнні, яна імкнецца зрабіць усё, каб прасочвалась куды менш інфармацыі. Ну, Германія дэмакратычная краіна, калі-небудзь мы, зразумела, даведаемся пра тое, як прымалася гэта рашэнне, пра тэлефонную размову, пра што яны казалі і гэтак далей. Але пакуль усё з нямецкага боку вельмі непразрыста. Ну да, не будем про прапагандыстаў, для якіх учора было свята, яны там ужо танчылі як маглі, расказваючы про тое, як маленькая і гордая Беларусь растаптала і поставила на калені ўсю Еўропу. Але глядзіце, тое, што адбываецца зараз на мяжы, ну відавочна, што там сцягнуты такія сілы беларускіх служб, што пры жаданні ўсё гэта пасля гэтай размовы, асабліва калі б яна мела значэнне для Лукашэнкі, гэтыя маглі б спыніць. Калі увогуле не думаць пра тое, што яно магла уся гэтая сітуацыя быць адмыслова спланавана і справакавана менавіта нейкімі там беларускімі
спецслужбами, потому что показываюць кадры там сярод атакуючых гэтых польскіх памежнікаў лица славянскай знешнасці, якія падобна даюць інструкцыю. З'явіліся паведамленні про тое, что у гэтых так бы мовіць турыстаў ці мігрантаў і светла-шумавыя гранаты, адкуль яны узяліся з сабой? Купілі у военторге по дарозе з Мінска до Брузгоў ці што? Вот все это падаецца як вот рэакцыю такую на тое, што адбылося учора, на гэтую размову. Ах так, наце атрымаеце яшчэ ўзмацненне. Ну так, бо зразумела, праблема ў тым, што мне падаецца, што Меркель ўсё ж таки гэта ўсё разумее, тым не менш яна вырашыла гэта зрабіць, бо іншыя аргументы для яе былі пераважнымі. Як сябе паводзіць Лукашенко і што ўвогуле значыць размаўляць з Лукашенком, яна ж гэта ўсё дакладна ведае. І тое, што сёння адбываецца, яна паказвае, што ці ўвогуле не дамовіліся, ці Лукашенко ўсё ж таки у апошні момант імкнецца, так бы мовіць, прагнуць сваю лінію, атрымаць прапагандысцкую перамову, бо ў астатніх накірунках ён прайграў. Вось тут же вось што цікава. На самой справе, калі мы разгледзім тое, што на дадзены момант вядома, Лукашенко гэты крызіс прайграў. Але ён імкнецца стварыць, так бы мовіць, сваю паралельную рэальнасць, у якой ён перамог. І таму вось гэтыя прапагандысцкія рэсурсы на гэта кінутыя і гэтак далей. Вось я перад нашай размовай яшчэ раз праглядзеў, што там Лукашенко казаў. Ён, напрыклад, кажа, што размовы з ім будуць весціся толькі пра, фактычна, гаворка ідзе пра становішча на мяжы, пра лёс мігрантаў. Пасля таго, як пытанне мігрантаў нейкім чынам будзе вырашана, размовы з ім скончацца. І можа Лукашенко і не разумее, ці пра гэта не думае, але пасля гэтага ж будуць наступствы. Тое, што адбывалася на мінулым тыдні, што адбываецца сёння, гэта не тыя падзеі, гэта не той момант, калі у яго атрымаецца, як ён любіць, як яму падабаецца казаць, перагарнуць старонку. Гэта не атрымаецца. Тут былі здзейснены злачынствы ў дачыненні да замежных грамадзянаў. Гэта вельмі сур'ёзны момант. Так што тыя санкцыі, ўсё, што толькі пачынаецца, вось было учора, гэта на самой справе толькі пачатак. Усе гэтыя плёткі пра тое, што Лукашенко атрымае нейкія грошы, што нейкім чынам будуць адменены санкцыі ў дачыненні да яго. Ну, гэта ўсё тое, што закідвае беларуская прапаганда, але калі мы разгледзім факты, якія на дадзены момант ёсць, ну, нішто не гаворыць пра тое, што могуць быць нейкія паслабленні. Хутчэй за ўсё, Меркель і Лукашенко абмяркоўвалі толькі адзінае пытанне: як вырашыць лёс тых людзей, якія знаходзяцца на мяжы. У еўразвяз іх не пусцяць. У Ірак яны добраахвотна ехаць не жадаюць. Вось трэба знайсці нейкае выйсце, каб гэтыя людзі просто не паміралі там на мяжы. І еўразвяз у гэтым зацікаўлены. У еўразвяза ёсць каштоўнасці і дэмакратычныя прынцыпы. Кіраўнік Нямецчыны не можа сябе дазволіць просто назіраць за тым, што адбываецца там на мяжы. Кіраўнік дэмакратычнай краіны – гэта не беларускі дыктатар і не расійскі дыктатар, якога лёс людзей у прынцыпе не цікавіць. Що ж таки, я яшчэ вярнуся да прапаганды, якая казала, і вось, дарэчы, Дзяніс Мельянцоў учора напісаў у сябе, ось, дарэчы, Дзяніс годна можа зараз несці некалі гэтую вядомую такую званне ці мянушку адбеліватель М, ось, які зараз напісаў пра тое, што ну вот можа быць гэта ўсё ж такі пачатак дыялогу захада з Лукашэнкам. Так вось, ці лічыце вы, што гэты званок Меркель можна лічыць такім першым крокам на шляху да пачатку дыялогу? Ну, а
А пра што можна весці дыялог з Лукашэнкам? Ну вось сёння ёсць канкрэтнае пытанне, лёс людзей, якія знаходзяцца на мяжы. Пра вось гэтае пытанне Ангела Меркель імкнецца з дапамогай ці з удзелам Лукашэнкі вырашыць. Гэта не перамовы, тут ідзе гаворка толькі пра гэтае адзінае пытанне. А якія яшчэ ёсць прапановы? Калі Лукашенко будзе рабіць нейкія прапановы еўразвязу датычна палітвязняў, датычна рэпрэсіяў у Беларусі, паслаблення рэпрэсіяў ці спынення рэпрэсій, калі гэтыя сігналы з Мінска будуць сыходзіць, ну тады і гэта еўрапейскія кіраўнікі неаднаразова падкрэслілі, тады магчымы нейкі дыялог. Сёння нішто не гаворыць пра гэта. На дадзены момант еўразвяз вырашае лакальнае пытанне. Прычым вырашае не шляхам перамоваў з Лукашэнкам. С Лукашенком маглі весці перамовы, калі б з Лукашенком вялі перамовы, гэта былі перамовы пра спыненне міграцыйных потокаў. Гэтыя перамовы з Лукашенком не вяліся. Еўразвяз дзейнічаў інакш, дзейнічалі праз краіны Блізкага ўсходу, праз Ірак, праз Турцыю, і ўвогуле тое, што яны маглі спыніць, яны спынілі. І сапраўды, ну, відавочна, мігрантаў стала менш. Ці будзе гэта працягвацца праз Расію, ну, гэта ўжо іншае пытанне. Санкцыі – гэта таксама механізм з пункту гледжання еўразвяза барацьбы з Лукашенком. Вось. Цяпер ідзе размова абсалютна гуманітарнага характару. Вырашыць пытанне тых людзей, якія засталіся на мяжы. Каб вось тое, што на мяжы не зараз адбываецца, каб гэта не адбывалася. Яшчэ пакуль на дадзены момант нішто не гаворыць пра тое, што з Лукашэнкам нехта збіраецца весці перамовы. Наадварот, калі мы паглядзім на тое, што кажа Шольц кажа, пра перамовы там увогуле не ўзгадваецца. Нельга гуляць у гульні дыктатара, трэба ўзмацніць санкцыі. Гэта гаворыць чалавек, які праз пэўны час, ну зусім уже можа праз тыдзень, 2, 3, 4 максімум узначаліць нямецкі ўрад. І ўсё ж таки на заканчэнне вернемся да таго, што зараз адбываецца ў брузгах на беларуска-польскай мяжы. Як вы лічыце, ось зараз польскіх памежнікаў, сілавікоў закідваюць камянямі, невядома яшчэ чым, атакуюць. Палякі ў сваю чаргу ужылі вадамёты, слезатечны газ, ну робяць все, каб абараніць тэрыторыю, выканаць задачу, не пусціць на сваю тэрыторыю нелегальных мігрантаў. Гэта сітуацыя першая, вось такія паводзіны польскіх сілавікоў, ці выклічаць яны нейкую там негатыўную рэакцыю у нямецкім грамадстве. Маўляў, вось наша ж Меркель тут спрабавала мірам усё уладзіць, а вот польскі бок так вось сябе паводзіць. Ну і пасля вот таго, што адбываецца на мяжы, такіх дзеянняў гэтых турыстаў, от якое будучыня вам іх бачыцца? Еўропа іх дакладна да сябе не прыме. У Ірак яны не хочуць. Што далей, куды яны дзенуцца? Ну, што тычыцца становішча на мяжы, ну, безумоўна, ну, будуць розныя праваабарончыя групы, якія будуць крытыкаваць польскія ўлады, але мне падаецца, вось гэтую інфармацыйную вайну беларускія ўлады яны праігрываюць, бо тым, што ідзе з беларускага боку, просто ніхто не давярае, бо гэта сыходзіць з дыктатуры. Так што польскаму боку польскага бока пакуль атрымліваецца данесці свой погляд. Ну а што тычыцца крытыкаў, то крытыкаў іх хапае, але гэтыя крытыкі польскай палітыкі яны не вызначаюць палітыку. Вось. А і калі нават взять гэты польскі чыннік, ну учора Путін, напэўна, вельмі падрабязна распавядаў Макрону пра польскую палітыку. Ну ён гэта выслухаў, і ўсё, у яго сваё меркаванне. Ніякай крытыкі ў дачыненні да Польшы з боку Макрона пасля
для гэтага не было. Что тычыцца мігрантаў, то сёння Лукашенко абмовіўся пра Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, што ён будзе размаўляць, напрыклад, што там нейкая пасрэдніцкая магчыма дзейнасць іх боку. Можа гэта быць выйсцем. Польшча гэтых людзей не пусціць, што калі Германія вырашыць іх узяць, а гэта пакуль выглядае неверагодна, бо кааліцыйны партнёр падзейнічаючай кааліцыі сацыял-дэмакраты і Шольц і міністр замежных справаў МАС выказаліся супраць, і нават у самой партыі Меркель там большасць выступае супраць. Так што пакуль гэта падаецца неверагодна. Ну, мы не ведаем, што на мяжы можа адбыцца, канешне, но пакуль усё выглядае так, што у еўразвяз гэтыя людзі не патрапяць. У Беларусі ім застацца просто не дадуць, Лукашенко ў гэтым не зацікаўлены. Далей застаюцца ў прыватнасці толькі две магчымасці. Першая магчымасць накіраваць у Ірак, але іракцы кажуць толькі добраахвотна. Ну, што мы ведаем, што такое добраахвотна. Калі людзі кшталту Балабы папрацуюць там, то там усё будзе у двукоссі добраахвотна. Калі Лукашенко кажа, што ён не можа накіраваць некага ў Ірак, бо гэтыя людзі не жадаюць, ну, прабачце, мы ж бачылі ўсё, што адбывалася у Беларусі ў дачыненні да пратэстоўцаў у жніўні, у верасні. Калі гэты чалавек распавядае пра то, што ён не можа кагосьці там прымусіць нешта зрабіць, ну гэта просто цынічна і смешна. Так што да прымусовая эвакуацыя тэарэтычна таксама магчыма. Ну і вось ёсць гэты так званы элегантны варыянт з Аб'яднанымі Арабскімі Эміратамі. Калі гэтыя людзі пагадзяцца паехаць у гэтую краіну, і гэтая краіна гэтых людзей прыме, можа за нейкія прэферэнцыі дамовы з еўразвязам, ну хто там ведае, якія могуць быць дамовы, гэта магло быць магчымым выйсцем. Калі сапраўды курды не пагадзяцца, то падзеі могуць разгортвацца вельмі драматычна і абсалютна непрадказальна. Дякую вялікі. Ну што ж, бачыце, інагда не да законаў, таму дзейнічаць і казаць можна ўсё што заўгодна. Тыя ж самыя турысты ўжо безліч беларускіх законаў парушылі, сёння працягваюць парушаць, які парушае, там скажем, БТ ці Воскресенскі, які ўзяў на сябе ролю журналістаў, вядуць прамыя рэпартажы стрымы з месца падзеяў, з акцыі, што забаронена таксама дзеючым заканадаўствам. Ну, але ж часам не да законаў. Аднаго могуць затрымаць за тое, што ён выслаў некаму кніжку «Беларуская нацыянальная ідэя». Я зараз пра Паўла Белавуса, якому выказваю сваю падтрымку. А іншыя могуць разносіць кантрольна-прапускны пункт Брузгі і тыя ж самыя Карпенковы з Балабамі будуць казаць, што ніякіх законаў яны не парушаюць, і плакацца, якую долю бедным няшчасным прыгатавалі мігрантам жорсткія фашыствуючыя гэтыя памежнікі польскія. Дзякую вялікі. Ну што, спадзяемся, што ўсё ж таки вырашыцца сітуацыя да нейкага лагічнага станоўчага канца. Я нагадаю, што з намі на сувязі з Германіі быў гісторык Александр Фрыдман. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Слухайце і глядзіце нас.